Калі белы карабель ціха пакінуў хмаравыя тэрасы зар, мы ўбачылі наперадзе на адлегласці гарызонту вежы магутнага горада, а барадаты мужчына сказаў мне: «Гэта Таларыён, горад тысячы цудаў, дзе месцяцца ўсе тыя таямніцы, якія чалавецтва ўжо страціла і якія дарэмна імкнецца зразумець». І я паглядзеў яшчэ раз з бліжэйшай адлегласці і ўбачыў, што горад быў значна больш, чым любы горад, які я ведаў або сніў раней. У аблокі ўразаліся вежы яго храмаў так, што чалавек не мог убачыць іх вяршынь, і далёка за гарызонт цягнуліся сівыя і суровыя муры, за якімі можна было разглядзець толькі некалькі дахаў, дзіўных і загадкавых,